Заснаванне кангрэгацыі дачок міласэрнасці святога Вінцэнта де Поль напрамую звязана з асобай самого святога Вінцэнта, якога сучаснікі празвалі айцом убогіх. А пасля яго смерці праз некалькі вякоў касцёл аб'явіў святога Вінцэнта апекуном усіх дабрачынных таварыстваў касцёла. Спагадлівае сэрца святога Вінцэнта прыцягвала паслядоўнікаў. І так у 1617 годзе ў Парыжы паўстала першае брацтва міласэрнасці. Яно складалася з высакародных арыстакратак, якія хацелі, прагнулі дапамагаць убогім Парыжа. Яны збіраліся каля святога Вінцэнта і пыталіся, што мы можам зрабіць для гэтых людзей. І Вінцэнты паказаў ім шлях. На пачатку выглядала гэта так, што багатыя дамы самі адведвалі убогія дамы гэтых хворых самотных людзей, заносілі ім ежу, лекі, вопратку. Але праз нейкі час мужы гэтых высакародных дам забаранілі ім гэтага рабіць. Жанчыны пачалі высылаць сваіх служанак. Служанкі не выконвалі гэта належным чынам. Яны гардзілі убогімі. Тады Вінцэнты маліўся і пытаў у пана Бога, што рабіць далей, бо так працягвацца не можа. І Божы провід паслаў да святога маладую дзяўчыну, якую звалі Маргарыта Назо, паходзіла з вёскі. Яна прыйшла да Вінцэнта ў Парыж і запыталася. Сказала так: «Я чула, што ў Парыжы ёсць людзі, якія служаць убогім. Я хацела прабіць так, як яны». І тады святы зразумеў, што гэта сам пан Бог прысылае Маргарыту і паказвае новы шлях у касцёле для паслугі і клопату пра людзей абяздоленых, пра людзей убогіх. Яшчэ праз нейкі час па слядах Маргарыты Назо пайшло яшчэ вельмі шмат дзяўчат. І Вінцэнты зразумеў, што трэба надаць гэтаму служэнню нейкі кшталт, нейкую форму. Ён папрасіў святую Людзьвіку, каб яна ўзяла пад сваю апеку гэтых маладых дзяўчын і навучыла іх усяму неабходнаму, а перадусім уфармавала іх дух, дух служабніцы, той дух, які меў сам Езус Хрыстус у стасунку да людзей убогіх. І так, у 1633 годзе паўстала кангрэгацыя дачок міласэрнасці. Першыя 4 дзяўчыны, якія пачалі жыць разам са святой Людзьвікай, сталі першай супольнасцю і першым пачаткам кангрэгацыі дачок міласэрнасці.